Дарагія сябры, у гэты чароўны перадсвяточны вечар, калі, здаецца, увесь свет замёр у чаканні цуду Божага нараджэння, цуду з'яўлення ў свет Збавіцеля, падоранага ўсім людзям, я шчыра віншую вас з Раством Хрыстовым. Неважна, да якой канфесіі вы належыце, неважна, якую веру вы вызнаеце, самае галоўнае, галоўны сэнс гэтага свята заўсёды адзін. Гэта пра перамогу святла над цемрай. Гэта пра падораную свету надзею. Гэта для спадзявання на лепшае жыццё для ўсіх людзей. Так, зараз над нашай Беларусью ідзе змаганне сілаў цемры з сіламі святла. Зараз у нас цяжка і змрочна. І іншы раз здаецца, што гэта назаўсёды. Але гэта неправда. Перамога святла настолькі ж непазбежная, як узыход сонца, што раніцы, як змена пораў году, як прыход вясны, урэшце рэшт, як цуд нараджэння новага жыцця. Дарагія сябры, я шчыра віншую вас з Раством Хрыстовым. Я шчыра віншую вас з надзеяй, якая асвятляе наша жыццё, якая асвятляе ўвесь свет. Я зычу вам, каб збываліся самыя светлыя, самыя добрыя вашы мары. Дарагія сябры, я веру ў вас, і я веру ў нашу Беларусь. Я веру ў тое, што яна будзе вольнай і прыгожай. Са святам Божага нараджэння, дарагія сябры!